Яшчэ са старажытных часоў чалавек навучыўся карыстацца дарамі лесу. Ягады, арэхі, грыбы, асабліва ў летні час, заўсёды былі добрым прыдаткам да яго стала. І грыбы займалі асаблівае месца, паколькі яны не толькі смачныя, але і карысныя. Аднак ціхае паляванне – гэта не толькі цікавы, але і адказны занятак. Далёка не ўсе грыбы прыдатныя да ўжывання. Таму не трэба давяраць кожнаму прыгожаму экземпляру на лясной палянцы ці ў цяні разголістага дрэва. У лясах нашай краіны расце больш за 1000 відаў грыбоў. Збіраць жа дазволена толькі 57. Для беларусаў ціхае паляванне – гэта своеасаблівая нацыянальная традыцыя. І тыя, хто з дзяцінства ходзяць па грыбы, добра ведаюць, што пакласці ў свой кошык. Іншы раз пераканаць людзей у адваротным бывае вельмі складана. Між тым, многія ядомыя грыбы вельмі лёгка пераблыты з атрутнымі. Одним из наиболее ядовитых грибов нашего леса является бледная поганка. Ее очень часто грибники путают с сыроежкой зеленой, особенно в молодом возрасте, когда шляпка у этого гриба еще не раскрыта. Уменне адрозніваць грыбы прыходзіць з вопытам. Пачынаючаму ж грыбніку-аматару патрэбна навучыцца распазнаваць некалькі відаў найбольш распаўсюджаных з іх і засвоіць бадай самае галоўнае правіла – не ўпэўнены, не бяры грыб. Інфармацыйная кампанія па прафілактыцы атручвання грыбамі вядзецца штогод, але людзі не заўсёды прыслухоўваюцца да парад спецыялістаў, а ў выніку некаторыя трапляюць на бальнічныя ложкі. Многія памыляюцца, калі спадзяюцца на грыбную удачу. Між тым, па сваёй цяжкасці вострыя атручванні грыбамі займаюць адно з вядучых месцаў сярод усіх небактэрыяльных харчовых атручванняў. С начала этого года в Гомеле зарегистрировано 4 случая отравления грибами. В основном это съедобные лисички. Отравления были обусловлены неправильным их приготовлением. Каб пазбегнуць атручвання грыбамі, неабходна выконваць элементарныя правілы. У прыватнасці не трэба збіраць перарослыя, друзлыя, пашкоджаныя лічынкамі і плесенню грыбы. Таксама варта памятаць, што пры няправільнай кулінарнай апрацоўцы і ядомы грыб можа стаць небяспечным. Вераніка Варашыліна, Сергей Клімовіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».